Тады звярнуўся Ісус да людзей і да вучняў сваіх, кажучы: «На пасадзе Майсеевым заселі кніжнікі і фарысеі. Дык усё, што яны вам скажуць, захоўвайце і рабіце, але паводле ўчынкаў іх не рабіце, бо яны вучаць, а не робяць. Бо яны вяжуць цяжкія і непасільныя бярэмі ды ўскладаюць на плечы людзей, а самі і пальцам сваім не хочуць іх зрушыць. Яны робяць усе свае справы, каб людзі іх бачылі, пашыраюць філактэрыі свае і павялічваюць махры адзення свайго. Яны любяць першыя месцы за абедам і першыя лаўкі ў сінагогах і прывітанні на рынку, ды каб іх людзі называлі: Раббі, Раббі. Вы ж не называйце сябе раббі, бо адзін ваш вучыцель Хрыстос, а вы ўсе браты. А ні айцом сабе не называйце нікога на зямлі, бо адзін айцец ваш, які ў небе. А ні настаўнікамі не называйце сябе, бо адзін ваш настаўнік Хрыстос. Хто большы з вас, будзе вашым слугой. Бо хто сябе ўзвышае, той будзе прыніжаны, а хто сябе прыніжае, будзе ўзвышаны. Гора вам, кніжнікі і фарысеі, крывадушнікі, што зачыняеце валадарства нябеснае перад людзьмі. Вы і самі не ўваходзіце, і тым, што ўваходзяць, не дазваляеце ўвайсці. Гора вам, кніжнікі і фарысеі, крывадушнікі, што з'ядаеце дамы ўдоў і крывадушна доўга моліцеся, затое прымеце тым большае ганьбаванне. Гора вам, кніжнікі і фарысеі, крывадушнікі, што аб'язджаеце мора і сушу, каб зрабіць хоць аднаго празелітам, а калі ім станецца, вы робіце яго сынам пекла удвая горшым за сябе. Гора вам, сляпыя правадыры, што кажаце: хто прысягае святыняй, гэта нічога, а калі хто прысягае золатам святыні, той вінаваты. Неразумныя і сляпыя, што ж большае, золата ці святыня, якая ўсвячае золата? І таксама кажаце: хто прысягае ахвярнікам, гэта нічога, а хто прысягае ахвярай, што на ім, той вінаваты. Сляпыя, што ж большае, ахвяра ці ахвярнік, які асвячае ахвяру? Дык вось, хто прысягае ахвярнікам, прысягае ім ды ўсім, што на ім. І хто прысягае святыняй, той прысягае ёй ды тым, хто ў ёй жыве. А хто прысягае небам, прысягае пасадам Божым і тым, хто сядзіць на ім. Гора вам, кніжнікі і фарысеі, крывадушнікі, што даеце дзесяціну з мяты, кропу і кмену, а не звярнулі ўвагі на тое, што важнейшае ў законе: суд, міласэрнасць і веру. Гэта належала зрабіць і таго не пакідаць. Сляпыя правадыры, што працэджваеце камара, а праглынаеце вярблюда. Гора вам, кніжнікі і фарысеі, крывадушнікі, бо абмываеце тое, што звонку чары і місы, а ўнутры поўнае здзерства ды нячыстасці. Фарысей сляпы, ачысці перш знутры чару і місу, каб і тое, што звонку, стала чыстым. Гора вам, кніжнікі і фарысеі, крывадушнікі, бо вы падобныя да магіл павапленых, што звонку выглядаюць прыгожымі, а ўнутры поўныя касцей мёртвых і ўсякай брыдоты. Так і вы звонку здаецеся людзям справядлівымі, а ўнутры поўныя крывадушнасці і беззаконня. Гора вам, кніжнікі і фарысеі, крывадушнікі, што будуеце магілы прарокам і аздабляеце помнікі справядлівым і кажаце: каб мы жылі ў дні бацькоў нашых, не былі б саўдзельнікамі іх у праліванні крыві прарокаў. І так вы самі сведчыце, што вы сыны тых, што забілі прарокаў. І вы дапаўняеце мерку бацькоў вашых. Змеі, гадзючыя вырадкі, як жа вы пазбегнеце пякельнага прысуда? Таму вось я пасылаю да вас прарокаў, і мудрых, і кніжнікаў, і адных з іх вы заб'еце і ўкрыжуеце, а іншых будзеце бичаваць у сінагогах вашых, ды будзеце гнаць іх з горада ў горад, аж спадзе на вас уся кроў справядлівых, што разлітая па зямлі ад крыві справядлівага Абеля аж да крыві Захарыі, сына Барахіі, якога вы забілі між святыняй і ахвярнікам. Сапраўды кажу вам, спадзе гэта ўсё на пакаленне гэтае. Ерузалім, Ерузалім, што забіваеш прарокаў ды камянуеш тых, якія да цябе пасланы. Колькі разоў хацеў я сабраць сыноў тваіх, як кураводка збірае пісклянят сваіх пад крылы, а ты не захацеў. Вось застаецца вам дом ваш пусты, бо кажу вам, не ўбачыце мяне датуль, пакуль не скажаце: «Дабраслаўлёны, хто прыходзіць у імя Госпада».